Ну, Анастасия для начала. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Святую Імшу ахвярую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя перад Святой Імшой, даручаючы заступніцтву святога Арханёла Міхала і просячы, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне, да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны міласэрны Божа, просім Цябе, няхай Дух Святы сыдзе і прабывае ў нас, і ўчыніць нас святымі сваёй славы, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеянняў Апосталаў. У тыя дні. Павел, паслаўшы з Мілету ў Эфес, паклікаў старэйшых Касцёла, а калі яны прыйшлі да яго, сказаў ім: «Вы ведаеце, што з першага дня майго прыходу ў Азію я ўвесь час быў з вамі, служыў Пану з усёй пакорай у слязах і сярод выпрабаванняў, якія сустрэлі мяне з подступаў юдэйскіх, і як я не прапускаў нічога карыснага, пра што б не абвяшчаў і чаму б не вучыў вас публічна і па дамах, даючы сведчанне юдэям і грэкам пра навяртанне да Бога і пра веру ў Пана нашага Езуса. І вось цяпер, прымушаны Духам, я іду ў Ерузалем, не ведаючы, што мяне там сустрэне, апроч таго, што Дух Святы ў кожным горадзе сведчыць, кажучы, што чакаюць мяне кайданы і ўціск. Але маё жыццё для мяне не вартае нічога, толькі б скончыў бег свой і служэнне, якое прыняў ад Пана Езуса, каб даць сведчанне пра Евангелле Божай ласкі. І вось цяпер я ведаю, што больш не ўбачыце майго аблічча вы ўсе, сярод якіх я хадзіў, абвяшчаючы Божае валадарства. Таму сведчу вам сёння: я чысты ад крыві ўсіх, бо не ўхіляўся я ад абвяшчэння вам усёй волі Божай». Гэта Слова Божае. Дзякуй Пану Богу. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Що Ты наш спаслаў, Ты, Божа, падмацаваў сваю зняволу спадчыну, Твае стварэнні началі. У дабрыні сваёй Ты дапамагаў Божа. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Няхай будзе благаслаўлёны Бог ва ўсе дні. Нашы цяжары носіць Бог, Ён наша збаўленне. Бог наш ёсць Богам, які збаўляе, і Пану нашаму Богу ратунак ад смерці. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Я пакажу Айца і дасць вам іншага Суцяшальніка, каб быў з вамі навекі. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус узняў вочы свае да неба і сказаў: «Ойча, прыйшла гадзіна. Услаў Сына Свайго, каб і Сын Твой уславіў Цябе. Ты даў Яму ўладу над усякім целам, каб Ён даў жыццё вечнае ўсім, каго Ты даў Яму. А вечнае жыццё ў тым, каб спазналі Цябе, адзінага праўдзівага Бога, і таго, каго Ты паслаў, Езуса Хрыста. Я ўславіў Цябе на зямлі, выканаўшы справу, якую Ты даручыў мне зрабіць. А цяпер Ты, Ойча, услаў мяне ў сабе хвалою, якую меў я ў Цябе. перад існаваннем свету. Я абвясціў імя Тваё людзям, якіх Ты даў мне са свету. Яны былі Тваімі, і Ты даў мне іх, і яны захавалі слова Тваё. Цяпер яны пазналі, што ўсё, што Ты даў мне, ад Цябе паходзіць. Бо словы, якія Ты даў мне, я даў ім, і яны прынялі іх і сапраўды пазналі, што я выйшаў ад Цябе, і паверылі, што Ты паслаў мяне. Я за іх прашу, не за ўвесь свет прашу, але за тых, каго Ты даў мне, бо яны Твае. І ўсё маё гэта Тваё, і Тваё гэта маё, і я ўславіўся ў іх. Я ўжо не ў свеце, але яны яшчэ ў свеце, а я іду да Цябе. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сённяшняе першае чытанне Евангелля ёсць такімі мовамі, якія падсумоўваюць важную рэч. Перадусім, у першым чытанні Павел падсумоўвае ўсё сваё жыццё, усё тое, што ён зрабіў, як жа прыгожыя словы гучаць з яго вуснаў. Але маё жыццё для мяне не вартае нічога, толькі б скончыў бег свой і служэнне, якое прыняў ад Пана Езуса, каб даць сведчанне пра Евангелле Божай ласкі. Гэта гаворыць чалавек, які сапраўды сваё жыццё пасвяціў для Пана Бога, для служэння Яму, для абвяшчэння Божай ласкі. Далей Езус Хрыстус таксама у мове сваёй малітве, калі ўзносіць вочы да неба, гаворыць таксама прыгожыя словы: «Ойча, прыйшла гадзіна». Ведаем, якая гадзіна прыйшла, каб усё здзейснілася, каб ён збавіў свет, каб ён занёс крыж на Галгофу і каб перадусім нас збавіў, каб было ўнебаўшэсце Хрыста і таксама спасланне Духа Святога і ўсіх дароў, каб суцешыць нас. І Езус гаворыць такія як жа таксама вельмі прыгожыя словы, што выканаў усё да таго, чаго быў пасланы, што абвясціў імя Бога ўсім, што абвясціў Божае валадарства на зямлі, што папросту ўсё зрабіў, што магчымае, і цяпер, наконец, засталася яму толькі збавіць усіх папросту людзей. Вельмі часта, калі ёсць, сумная хвіліна, калі еду на пахаванне, то вельмі часта ў мове, наконец, калі заканчваю казанне, гавару такія словы: «А задайце сабе пытанне, стоячы над труною блізкага сабе чалавека, а ці вы таксама гатовыя ў гэту хвіліну адысці з гэтага свету?» Вельмі моцныя словы, і калі заўжды скажаш, то ж просто бачна, што людзі наконец-то хоць у гэты момант вельмі значна разумеюць, што Божае жыццё таксама вельмі важнае. І можа, штосьці і зробіць у жыцці, это ўжо выбар чалавека, але найважнейшае, каб у нашым жыцці таксама усвядоміць. Можа, яшчэ жыццё не заканчваецца, але заканчваецца сённяшні дзень. І можна сесці і падумаць, ці я ўсё зрабіў добра, ці ўсё было згодна з воляй Божай, ці ўсё было згодна з запаведзю любові. Калі не, то варта прабачыць, папрасіць прабачэння, асаблівым чынам у сваіх родных, каб спакойным сумленнем легче адпачыць пасля цяжкога дня, пасля штодзённых абавязкаў. І найважнейшае, што так вельмі прыгожа Езус гаворыць напаследак: «І ўсё маё гэта тваё, і тваё гэта маё, і я уславіўся ў іх». Езус праз гэтыя словы хоча сказаць, што ўсё тое, што маем, маем дзякуючы Пану Богу. І тое, што жывем таксама, жывем дзякуючы Пану Богу. Поэтому няхай у сэрцы нашым паявіцца вялікая ўдзячнасць за ўсё тое добро, якое нам Бог дае. і за ўсе тыя дары, якія спасылае нам кожны дзень. Праз Езуса Хрыста, які моцаю свайго з мёртвых паўстання перамяняе і ўзбагачае наша жыццё, даверым Пану Богу ў пакорнай малітве нашыя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб пад апекай Духа Святога і адным святлом Божай велічы любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх святароў, каб, наследуючы апосталаў, яны былі пільнымі і клапатлівымі вартаўнікамі Хрыстовай аўчарні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб узаемнае прабачэнне і шчырая спагадлівасць умацоўвалі іх еднасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за цяжкахворых людзей, каб праз сваё цярпенне выпрасілі свету Божую міласэрнасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб кожны дзень мы ўмелі пражыць так, як быццам гэта апошні дзень нашага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія даручаем добраму Богу праз заступніцтва святога Арханёла Міхаіла, каб ва ўсім успомнілася святая Божая воля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, мы верым, што толькі Ты з'яўляешся нашым надзейным прытулкам і апорай у цяжкія хвіліны. Учыні, каб наша вера ніколі не пахіснулася, але прынесла добры і шчодры плён. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Напіши за гори усі, ласка весніша твоя, а дні навілись, любов твоя. Гэта я, ти пісня, ласка весніша твоя, спадає на мені. Любов твоя, нарешті за гори усі, ласка весніша твоя, а дні навілись, любов твоя. Гэта я, ти пісня, ласка весніша твоя, спадає на мяне. Ласка весніша твоя, спадає на мяне. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Ласкавы Ойча, прымі нашыя малітвы і дары, якія мы Табе прыносім, і праз удзел у эўхарыстычнай ахвяры прывядзі нас да хвалы вечнай, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Таму заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Бо Пан Езус, пераможца граху і смерці, узышоў у неба як валадар хвалы, якім захапляюцца анёлы. Ён пасрэднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету і валадар стварэння. Узыходзячы на неба, ён не пакінуў нас у нашай нядолі, але перад намі ўвайшоў у нябесную Айчыну, каб умацаваць нашу надзею на тое, што мы, як члены Яго містычнага цела, таксама ўвойдзем туды за Ім, нашым Галавою. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, прызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і ўзмёртвахпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам, з нашымі святымі анёламі-ахоўнікамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, Свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакоіць дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё ўладарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Народам обвенчают, что воскрес. і бадзёра, сэрца кропіць золі ўсё, у нашы вочы. Алілуя, алілуя, алілуя. Ісус, Пан Божай славе, Божы сёння разам з намі, пераможы смерць. Алілуя, алілуя, алілуя. Молімся. Божа, узмоцненыя сакрамэнтальнымі дарамі, пакорна Цябе просім. Учыні, каб ахвяра, якую Сын Твой нам наказаў складаць на ўспамін аб Ім, павялічыла ў нас любоў да Цябе і да нашых бліжніх. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Панова свяцейшая хостыя, свяці раздае слепа, трывожаць моцы нас Божыя, Успажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, валадарства сваё прымі. Амэн. Марыя, прыгожа Панна, Маці Збаўцы наша Маці, ты нам дапаможы, ад ліхоццяў нас беражы. Пане Езу, укрыты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце, які ведаеш нас, наша жыццё, просім Цябе, выслухай тыя просьбы, з якімі да Цябе прыходзім. Змілуйся над намі, над тымі асобамі, якія ёсць блізкія нашаму сэрцу. Просім Цябе, благаславі нам, нашым сем'ям, нашай бацькаўшчыне, усім справам, якія ў Тваё імя мы чынім. Божа, выслухай тыя інтэнцыі, у якіх была адпраўленая святая Імша. Ісус, Хрысце, Ісус, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі, Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна. Маліся за нас. Маці захаваная, маліся за нас. Маці непарочная, маліся за нас. Маці нявінная, маліся за нас. Маці наймілейшая, маліся за нас. Маці найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці добрай рады, маліся за нас. Маці Стварыцеля, маліся за нас. Маці Збавіцеля, маліся за нас. Панна наймудрэйшая, маліся за нас. Панна хвалы годная, маліся за нас. Панна праслаўлёная, маліся за нас. Панна магутная, маліся за нас. Панна ласкавая, маліся за нас. Панна верная, маліся за нас. Люстра справядлівасці, маліся за нас. Скаліца мудрасці, маліся за нас. Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, маліся за нас. Святыня хвалебная, маліся за нас. Святыня слаўнай пабожнасці, маліся за нас. Ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давідава, маліся за нас. Вежа з косці слановай, маліся за нас. Залаты доме, маліся за нас. Каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, маліся за нас. Зорка ранішняя, маліся за нас. Аздараўленне хворых, маліся за нас. Прытулак грэшных, маліся за нас. Падруга мігрантаў, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Установа хрысціянаў, маліся за нас. Каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Каралева мучанікаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева паннаў, маліся за нас. Каралева ўсіх святых, маліся. маліся за нас. Каралева вечнага блага зачатая, маліся за нас. Каралева неба всякая, маліся за нас. Каралева часу святога, маліся за нас. Каралева сем'яў, маліся за нас. Каралева супакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, маліся за нас. Варату Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб зрабіліся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас павяртай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае. Цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся. Да цябе прыходжу, перад табою грэшны кланяцца стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, вайны, заразы, барані нас, Божа. Ад раптоўнай неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя Цябе просім, выслухай нас, Божа. Намэнна перад урачыстасцю спаслання Духа Святога. Дзень пяты. Ахвяруем навенну ў інтэнцыі хутчэйшай адбудовы санктуарыя Маці Божай Будслаўскай. Пане Езу Хрысце, падчас апошняй вячэры Ты абяцаў апосталам, засмучаным прадказаннем Твайго хуткага адыходу са свету, Духа Святога Суцяшыцеля. Ты сказаў: «Я папрашу Айца, і дасць вам іншага Суцяшыцеля, каб быў з вамі навекі. Духа праўды, якога свет не можа прыняць, таму што не бачыць Яго і не ведае. А вы Яго ведаеце, бо Ён з вамі ёсць і ў вас будзе». Тваё абяцанне споўнілася. Дух Святы напаўняе Касцёл і кіруе ім, аб'ядноўвае яго і яднае, няспынна сыходзячы на нас у сакраментах, асвячаючы хлеб і віно, каб яны сталі Тваім целам і крывёю, і асвячаючы тых, хто іх прымае. Верым, што Дух Святы, які жыве ў Тваёй святой чалавечай натуры, жыве таксама ў нас, яднае нас з сабою і Айцом і робіць адным целам. Няхай Яго ласка заўсёды асвячае Твой Касцёл і вядзе да поўнай еднасці з Айцом. Таму усклікаем, паўтараючы: Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Пане, спашлі Духа Твайго, каб Твой Касцёл няспынна аднаўляўся і станавіўся маладым. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Глянь, Пане, на ўсіх, хто носіць імя хрысціянаў, каб Дух Святы прывёў іх да еднасці. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Езу Хрысце, вечны пастыр, адары мудрасцю і разважлівасцю нашых пастыраў, каб яны вялі нас плённа да збаўлення. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Адары нас моцай Духа Святога, каб Ён нас ачышчаў і ўмацоўваў. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Божа, Ты спаслаў Духа Святога на сваіх апосталаў. Успомні просьбы свайго народу, а паколькі даў нам ласку веры, адары нас таксама еднасцю і спакоем. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Малітва да святога Арханёла Міхала, апекуна Беларусі. Святы Арханёле Міхале, князю войскаў анёльскіх, прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры. Яны ж былі створаныя на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць і змёртвыхпаўстанне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначаныя на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб супакоі, каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай беззаганная Панна, апранутая ў сонца каралева анёлаў, праз цябе струшчыць галаву Антыхрысту і абароніць сваіх зямных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы Арханёле Міхале, абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашыя просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусы і пастак злога духа, будзь нам абаронай. Князе войска нябеснага, моцай Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі Твайму закліку: хто ж, калі не Бог? Амэн. Господи, наши все, Братись здоровье права, Боже, новый собаки, что нам розум не тлумачить, святое все, Богу вечному. свяціць да ўсёвечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе плён. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Отцам зямлі пакланяны, сінамі праслаўляны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, Отцам зямлі пакланяны, сінамі праслаўляны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, Отцам.